Іншаземцы з веданнем мовы працаўладкоўваюць у сферу абслугоўвання, гандаль, гасцінічны бізнес, транспартную сферу. А яшчэ задзейнічаныя ў вытворчасці прадуктаў харчавання, будаўніцтве і сельскай гаспадарцы. Расце колькасць мігрантаў з Бангладэша, Непала, Індыі. Годная заработная плата, вырашэнне кватэрнага пытання, поўны сацпакет. Кадры вырашаюць усё, таму умовы працы адпачынку адпаведныя. Таксама ў нашай краіне ёсць магчымасць атрымаць рабочую прафесію прама на вытворчасці. У 2025 годзе колькасць працоўных мігрантаў, задзейнічаных у эканоміцы Беларусі, павялічылася ў 1,5 раза. Адна з абавязковых умоў атрымання працоўнага месца – моўная праверка. Гэта датычыцца 11 прафесій. Экзамен на веданне рускай ці беларускай мовы абавязковы для будучых афіцыянтаў, цырульнікаў, адміністратараў. Для гэтага ў беларускіх універсітэтах працуюць 6 пунктаў тэсціравання. Рынку патрэбны спецыялісты і, як адзначаюць ураджэнцы Узбекістана, Туркменістана, Бангладэша, Непала і іншых краін, у Беларусі ёсць усё, каб працаваць і зарабляць.